Адысея, безумоўна, з тых твораў, якія паваротныя, якія азначаюць заканчэнне цэлай эпохі, вялікай на шмат стагоддзяў і ці тысячагоддзяў, і пачатак новай, вяртанне ад вайны да мірнага часу, вяртанне ад логікі дубіны да логікі падмануць, абхітрыць, дамовіцца, хаўрусаваць, вяртанне да мірнага часу. У гэтым сэнсе Нолан кіно пра сябе зняў і пра свае канцэпцыі. Яму вайна, якая не скончылася, важнейшая, чым мір, які пачынаецца. Таму так шмат пахвал за актуальнасць, і таму так шмат абражаных знаўцаў антычнасці, абражаных, пакрыўджаных прафесараў літаратуры і гэтак далей. Так павінна быць. З новай зямлёй тое самае. Не здарма, у савецкія часы не модна гэта было згадваць, што Якуб Колас вынес у назву біблейскія словы з заканчэння адкрыцця Яна апакаліпсіс. Фактычна гэта постапакаліптычны, калі вот так шырока махаць з плеча, беларускі твор, які мусіць аптымізм дзесьці абяцаць наперадзе. І пабачыў я новае неба і новую зямлю. Вось так, калі для чалавека адукаванага, які не разгортвае кніжку, з вокладкі сведчання. Але як толькі ты яе разгортваеш, ты правальваешся адначасова ў настальгію, ты апанаваны фантомнымі болямі страчанага, ты пачынаеш плакаць і згадваць усё найлепшае, што на гэты момант здарылася ў тваім жыцці. Давайте попсовую параллель. Помните, у цяжкую ситуацию маленького Гарри Поттера вучили заклёну Патронус? Вот згадаць штосьці такое самае важнае, і гэта дапаможа табе выстаяць, збудаваць гэты шчыт. Якуб Колас, а разам з ім і мы, чытачы, вачамі, бо ягоная эпоха зноў супала з намі. Ён сядзеў у турме, калі прыдумал ідэю гэтага твора і першыя радкі. Ён пачынаў як вязень, ён працягваў як мабілізаваны на фронте, сачыце за логікай. Ён далей працягваў як рэлакант, як выгнанец далёка ад радзімы на расійскай Куршчыне. Курск, нейкая такая военная тэма. Адкуль роспачныя лісты, каму б вы думалі, Янку Купалу, канешне, пісал і казал, як яму там кепска на гэтай Куршчыне, які татарскі народ навокал канкрэтных татараў ён пакрыўдзіць не хацел, але, мабыць, выразіў свой адчайнікі. Ну і другую палову паэмы ён дапісваў у статусе культавага пісьменніка ў сваёй краіне. Але што гэта была за краіна? Беларусь савецкая, якая так не стала Беларусю, пра якую ён марыў, дзеля якой ён настаўніцкія сходы падпольныя збіраў і ў турму трапляў. Ад яе адрэзалі ўсё, што можна было адрэзаць рыжскай дамовай. І вось усё залатое гэтае царства, увесь гэты страчаны век дзяцінства з бацькамі, братамі і ўсім найлепшым, што з ім было, у Коласа засталося па той бок мяжы. Ягоны бацька памёр, як і герой новай зямлі Міхал, а ягоная мама засталася вельмі знаёмая нам сітуацыя па той бок мяжы, і ён да канца жыцця ўжо не змог, ейнага жыцця не змог з ёю сустрэцца. І вот усё гэта, вязень, які марыць пра свабоду, мабілізаваны, які марыць пра мір, эмігрант, які марыць пра радзіму, і нарэшце чалавек, якому дасталася радзіма, свая краіна, але не да канца свая і не да канца такая, як яму хацелася, ён
надбудоўвае, выбудоўвае ў гэтым творы ўсё як бы ідэальнае. Чым вам не спроба вяртання Адысея да сваёй Ітакі. Канешне, гэта Адысея 20-го стагоддзя, Адысея, якая магла з'явіцца ў мірнай, неімперскай краіне падчас параду як бы незалежнасцяў, калі шмат народаў раптам схамянулася і паспрабавала скарыстаць акно магчымасцяў. У беларускае акно магчымасцяў пролезла не ўсё і не так, як нам бы хацелася. Усё гэта ёсць у новай зямлі. Слухайте, які Нолан пра гэта зробіць экранізацыю, я не ведаю пакуль. Байпрасвет выпусціў 2 тамы кнігі «Патаемная спадчына». Гэта казкі пра беларускіх жанчын, без якіх нашу гісторыю проста немагчыма ўявіць. 12 гісторый, там Софья Гальшанская, Эмілія Плятар, цётка, Геніуш Ларыса, Марія Калеснікова там ёсць таксама, Алена Аладова і іншыя. А ведаеш, хто напісаў казачку пра Алену Аладову? Ведаеш? Я ведаю. Марынчкова ж напісала, вось. Таму не проста рэкламная інтэграцыя, амаль сямейная рэкамендацыя вам. Это гісторыя пра тое, як перадаваць дзецям беларускую мову, гісторыю. Не праз нудны падручнік, а праз казку, праз прыгожыя ілюстрацыі. Я таксама пагартаў тут. Моцныя гераіні. Гэта ж таксама вельмі істотна. Вось, набыць гэтыя цудоўныя кніжкі можна на Кірмаш, kirma.sh. Спасылачку даем у апісанні, каментах. Ёсць першы том, ёсць другі том. Можна купіць амаль 2 тамы разам. Вось, а па прамакодзе YouTube Buy будзе зніжка 5% до канца мая на увесь заказ. Калі Адысей, ён фізічна знаходзіцца па-за... Вось, пра гэта я хацела спытаць. У яго ёсць Ітака, так? Беларускі ж, вось наш герой, ён жа на сваёй зямлі застаецца. Ён жа не з іншай краіны вяртаецца. Ён на сваёй зямлі, але ж жадае вяртацца на сваю зямлю. У чым тут гэта соль беларуская? Таму што насамрэч Міхал, ён дома? Ці не дома? Вось пытанне, дома ці не дома. На працягу новай вот Адысею трэба было фізічна аддзяліцца ад Ітакі, да? Спачатку спрабаваць закасіць ад войска. Таксама вельмі нашая сітуацыя. Прыйшлі нейкія дзядзькі са сваёй логікай, а Адысей вар'ята, да, сябе строіў, каб яго не забралі пад сцягі на гэтыя чоўны. У беларускай сітуацыі мы нібыта на сваёй зямлі, але дзяржаўныя межы краіны, улады мяняюцца. Нам не абавязкова кудысьці з'язджаць. Да нас прыходзяць сірэны, да нас прыходзяць Сцылы і Харыбды, між якімі мы не можам ушчыміцца. Да нас прыходзяць цыклопы, і хіба што з златафагамі трэба нам чымсьці закінуцца увечары, каб дажыць да раніцы і сабраць сябе па кавалках. У нас з'яўляюцца свае, да нас прыходзяць цырцэі, якія чамусьці, можа быць, гэта іншае імя прапаганды, якія на шчылчок пальца ўсіх тваіх таварышаў ператвараюць у свіней, і ты не ведаеш, як гэта здарылася, і ці не ператварыўся ўжо я сам. У нас з'яўляюцца спакусы дзесьці 7 год правесці з нейкай каліпса, калі твая Пенелопа цябе чакае. Нарэшце, зноў-такі пытанне часу, які у нас крадуць. Вось гэта агульнае з Адысеяй
і беларускай сітуацыі, і гэта агульнае у Коласа. 3 гады турмы, часы сусветнай вайны, часы ўсіх гэтых міграцый, нарэшце уся гэтая усходняя савецкая Беларусь, аддзеленая ад заходняй. Ну і мы адлічваем уже свае 6 гадоў. Калі гэта каліпса, салодкая, бяспечная каліпса наша эміграцыя, то нам яшчэ годзік засталося пацярпець да выправы дадому. Гамер, Колас і Нолан і Хаданович прарочаць. Наступным годзе будзем у Менску гэтую Чакайце, а ён размову. не 10 гадоў там вандраваў? 10 па суме. Я ж лічу, як нам зручней лічыць. Ну добра. Я самая вялікая адысеяўская перабыванне. Ён на 7 год завіс у прыгажуні каліпса. Ці каліпсо. Наконт зместа для нашых гледачоў ці гледачак, хто, можа, ўжо пазабыўся пра твор ці не чытаў увогуле, там вось гэты галоўны герой паэмы Леснік Міхаіл, у яго ж ёсць вось гэтая адна мара: вырвацца з кабалы панскай службы, купіць уласны кавалак зямлі, набыць свой кут, каб з панскіх выпутацца тут. Слухайце, актуальная гісторыя, не? Мне падаецца, што нічога не змянілася. 21 стагоддзе, 2026 год. Кожны беларус марыць аб тым жа: здабыць доўгачаканую свабоду, кавалак сваёй зямлі на сваёй зямлі. А чаму мы ўсё ніяк да сваёй такі не дабяжым? Чаму гэты сюжэт такі ж актуальны ў 21 стагоддзе? Чаму мы вымушаныя жыць паводле чужых правілаў? Тому что чужие правила нам диктуются. Одиссей хитромудрый не был самым великим царем и володаром над им. Тяжарили як бы не наши обставины. Может быть, мы не с теми сябруем, белорусы. Вот логика Одиссея. Одиссей, коли боги придумали эту хитрость, Алена пошла заменилая спартанская, усе сябры, побратимы, як бы союзники мусили страшную клятву дать у выпадку заварухи падтрымаць гэтае царственное семейство. Нічога вам не нагадвае. Таму Одиссей мусіў воевать за абсолютно чужие ему интересы. И он, конечно, воевал с некими симпатичными ему поплечниками, але тое, что он покинул дома, было ему нашмат важней. Тое самае з Коласам. Адбываюцца гістарычныя пертурбацыі, калі Беларусь адвечна на памяці Якуба Коласа. Ён не памятаў пра дасягненне Великага княства, пра беларускіх асветнікаў 16 стагоддзя. Для яго Беларусь сялянская, якая паўстае ад плуга, ад касы, адкрывае свет, адкрывае шырокі свет, як той Одиссей, ачмурелы ад того, з чым сутыкаецца. Вось на працягу две галоўныя тэмы новай зямлі. З аднаго боку, вось гэты фантомнае адбудоўванне страчанага рая, які не цэніў, пакуль быў у ім. Вось, дарэчы, для мяне цана нашых рэлакацый, выгнанняў, эміграцый. Як да ковіду мы просто рухалі сваёй дыафрагмай, а потым мы задумаліся над шчасцем мець лёгкія, дыхаць паветрам. Міцкевіч, які ў аналагічнай эміграцыі параўноўваў страчаную радзіму са здароўем, якое не цэніш, калі маеш, а потым страціўшы, як бы шкада. На фоне бла-бла-бла высоких капслокова-пафосных словаў здаецца прыземлена, шурпата, так па-рэалістычна, але яно праўда, яно
дзейнічае і таму б'е. І вось такім прыземленым, шурпатым, ён, дарэчы, аднафамілец, да? Міцкевіч Якуб Колас, ён Константин Міцкевіч, і на пана Тадэвуша арыентуецца больш, чым на гамераўскую Адысею. Але фокус у тым, што кожны, хто падымае выклік паэмы, ён як бы Гамер, незалежна ад таго, усведамляе ён гэтага ці не. Вось Беларусь размінецца яна з гісторыі ці супадзе з гістарычнымі выклікамі. Гэта, безумоўна, тэма гераічнай паэмы, хай і не ў гераічным абліччы, як з Адысеяй. Ці даплывем мы да сябе? Перш за ўсё у сэнсе метафізічнага усведамлення сябе сабою, самім са сабою. Дом — гэта ж не толькі фізічна да яго дайсці, гэта дарасці да разумення сваёй прыналежнасці да гэтага дома. І гэта у новай зямлі ёсць. Нечаканая можа быць паралель. Беларускую Адысею некалькі гадоў таму была напісаная абсалютна не гераічным абліччы. Сама аўтарка пра гэта аж крычала, але мала хто з крытыкаў гэта адчытаў. Гэта па што ідзе воўча светлай памяці Светы курс Евы Вежнавец. Там з'яўляюцца свае цыклопы, але звярніце ўвагу на паварот. Кожны цыклоп — гэта ж аднавокая жанчына, скалечаная хатнім гвалтам. Аўтарка як бы вядзе нас ад вузла да вузла, ад сюжэту да сюжэту, паказваючы, як вайна і мір, як ненавісць, як панаванне, лютае панаванне ненавісці і асцярожнае нараджэнне любові і кахання насуперак гэтаму ўсяму. Вось пра гэта і Адысея, пра гэта і новая зямля, пра гэта і найлепшы твор найнавейшай беларускай літаратуры. Света ўжо там, дзе Гамер, Якуб Колас, і мы можам спакойна параўноўваць без перабольшання, без саплей эмацыйных гэтыя рэчы. У нас з'явіўся пасля доўгага перапынку такі класічны твор, які будзе вывучацца ў школьнай праграме. Важна, каб не толькі ў Беларусі, але ў свеце засталіся школы, кніжкі, настаўнікі і вучні, якія будуць усё гэта вывучаць. І вось гэта тэма Гамера і Адысеі, і гэта што застаецца, калі надыходзіць вось гэты апакаліпсіс, што потым, як з абломкаў будаваць цэлае. Якуб Колас заняты тым самым, як з абломкаў страчаных ілюзій намацаць найважнейшае, што не страціла, ні вайна гэтага не забіла, ні турма, ні выгнанне, ні расчараванне ў галоўных нашых ілюзіях. Засталіся галоўныя каштоўнасці, якія трэба пакаліўцу сабраць у сябе, у свой дом, у сваю Беларусь. І так, маленечкі кавалак камяністай зямлі нікому нахрен у прынцыпе не патрэбны, калі прыбраць суб'ектыўнае крышталік любові уваччу, да? Прыбраць оптыку свайго любові і закаханасці. Мой родны кут — гэта штосьці як бы на першы позірк маленькае, суб'ектыўнае. Ну дзе родны кут, а дзе вялікая бацькаўшчына? Фатерланд! Хочется з нямецкім акцэнтам з савецкага кіно гэта як-небудзь агрэсіўна. Альбо отечество з такой папоўскай барадой рускага ідэалагічнага міру. Але Колас нам асцярожна ад раздзела да раздзела, ад мясцовага патрыятызму вядзе нас да патрыятызму дарослага, ад таго, што любяць і патрыёты, і не патрыёты. Усе любяць дзяцінства, усе любяць як бы родныя мясціны. Колас падымае
нас да думкі, што мы заслугоўваем сваёй краіны і таго, каб быць гаспадарамі у А сваёй як краіне. вы пераклалі з расійскай мовы слова «дерзкі» на беларускую мову? Поставил бы кропки над «е», дёрзкі Дёрзкі. Так вышло вось б. пытаннечка да вас. Вось вы самі толькі што гэта мы скончылі. Колас не занадта дзёрзкі быў, калі ён пра свабоду нейкую У савецкі-то для час. беларусаў у савецкі час. Ці там крышачку цэнзары, быць можа, недапонялі аўтара, Зразумелі. такія, ведаеце, не шыбка адукаваныя. Ці гэта наадварот? Усё было так пра свабоду пралетарыята беларуска, а? Колас, па-першае, заўсёды мог спіхнуць весь свой негатыў на мінулае. Тое самае Караткевіч за савецкія часы. Гэта абсалютная логіка Якуба Коласа, які ў турме, сын ягоны прызнаваўся, за 3 гады ў турме Якуб Колас навучыўся галоўнаму не балбатаць лішняга. Галоўную цыдулку, галоўнае пасланне схаваць у сваёй адгадаванай у турме барадзе і вынесці такім чынам вынесці ці перадаць на свабоду. Можна спіхнуць на паншчыну. Героі Караткевіча ж таксама казалі і паўтаралі, гэта цана свайго часу. Мы не супраць Расіі, мы супраць прыгону. Мы супраць несправядлівасці, мы за свабоду, мы за братэрства ўсіх народаў і гэтак далей. Тое самае паўтарыў бы Колас. Але Колас, дарэчы, быў яшчэ менш бітым на пачатку 20-х. Ён быў сапраўды дзёрзкім. Яму абламалі рогі вось уже неўзабаве. 2 гадамі пазней выходзіць, друкуецца Сымон Музыка, і ён ужо парэзаны цэнзурай уздоўж і ўпоперак. Ці то хтосьці рэзал, ці то паэт з-пад палкі мусіў рабіць другую версію, трэцюю, нейкім загадкавым чынам. Калі трэба знішчыць крамольную версію новай зямлі, чемадан у дарозе знікае. Хто выкраў гэты чемадан з гэтымі рукапісамі, куды ён знік. Тое самае, помніце версію, ведалі сволачы, чаго шукалі у Караткевіча, рабуюць кватэру, і ён як бы намікае, што знікае другі том, то бок 3-й, 4-й том «Каласоў пад сярпом тваім». Ну і нарэшце Колас папросту своечасова паспеў скончыць і надрукаваць новую зямлю. Тое, што можна ў 23-м годзе, у 33-м было б ужо катэгарычна не можна вось такія рэчы нагаварыць, які ён нагаварыў, а ён раздае поўхі направа і налева. Наконт нашай Адысеі, а чым, на ваш погляд, абмоўленае рашэнне Коласа завяршыць паэму такім трагічным усё ж такі фіналам? Непазбежнасцю гэтым паразы беларускага народнага руху, можа, жаданнем аўтара узрушыць аўдыторыю, падштурхнуць яе да актыўнай барацьбы. Што гэта? Чаму ўсё ж такі такі трагічны фінал? Міхал набывае зямлю, але Міхал памірае, як бы, да, 2 рэчы, якімі заканчваецца паэма. Пессімісты зробяць акцэнт на памірае, аптымісты на набывае зямлю. Навошта тая зямля, калі ты паміраеш, ну сапраўды? А я адкажу, навошта? Бо застаецца брат Антосі, які не проста трікстер ходзіць, да, і ўсіх смешыць клёцкамі на бярозавым соку. Застаецца плойма дзяцей, сярод якіх, на хвіліначку, Колас жа гэта не Міхал. Колас напісаў пра пакаленне сваіх бацькоў, якія не дачакаліся ні волі, ні
ні долі, ні гаспадарства у сваёй зямлі. Але ён, Костусь, падрастае і можа карыстацца набыткамі Міхала, які ў прынцыпе ўсё зрабіў правільна, толькі забыў, можа быць, Колас жа шырэйшы даляглядам, чым героі ягонага твору. Колас уже адкрыў для сябе свет, а пакаленне Міхала засталося абмежаванае кавалачкам наднямоншчыны той стаўбцоўшчынай. Таму бедны дядька Антось, калі трапіў у Вільню, не ведаў, як сябе паводзіцца, як паводзіць сябе, што рабіць, разгубіўся. Потым бэкаўскія героі будуць таксама вясковыя губляцца ў сталіцах і быць чужакамі у гэтым свеце. Коласаўскія дзеці як бы створаныя для, альбо ўнукі, створаныя для вялікіх гарадоў, якія неўзабаве у нас у Беларусі вырастуць, і ў гэтым сэнсе Колас меў рацыю. Праўда, выраслі так, што ўсё цяжэй яму было на грыбы ці на рыбу кудысьці вырвацца. Апошняя тэма, якую хацелася б закрануць, вот з дыстанцыі часу вялікія творы як бы адыходзяць як дарослыя праблемы. На хвілінку прымем, што ў нас усё вырашана, што мы вярнуліся дадому, а творы кшталту Адысеі ці Новай зямлі непазбежна робяцца дзіцячым чытвом. Бо Адысея у нармальнага мірнага дзіцёнка мусіць быць летняй выправай куды-небудзь. Давайте з вами годна развітаемся з летам. Кожны хлопчык, кожная дзяўчынка, якая выбіраецца да бабулі, прынамсі некалькі пакаленняў адкрывала Беларусь, сапраўдную як бы Беларусь, у найлепшым сэнсе слова традыцыйную Беларусь, бо горад мела ўжо з першых імгненняў свайго жыцця, праз такія вясковыя, местачковыя, маленькагарадковыя Адысеі, шматкватэрных дамоў у маленькія хаты, дзе знаёмілася асабіста, а не по тэлевізору National Geographic, да? З жывёламі, з кароўкамі, з конямі і гэтак далей. Ведала, як крычыць качка, як крычыць індык. І кожны, у прынцыпе, дзіцёнак, вяртаючыся дадому, пачуваўся Адысеем, які можа усесці і расказаць пра 10 гадоў свайго блукання. Толькі гэтыя адысеевскія, як я правёў 10 лет, згортваецца ў тэму школьнага сачынення, якое ўсе мы пісалі. Як я правёў лета. Сябры дарагія, ці дазволіце мне хвілінкі паўтары пабухцець вершамі? Конечно, мы хотели этим скончыць. Беларускага маленькага Адысея. У пазл, каб цалкам скласці, я вам яшчэ кніжку добрую прарэкламую. Я не магу прарэкламаваць Адысею у беларускім перакладзе Лявона Баршчэўскага, але яна з'явіцца вот проста праз некалькі тыдняў, цудоўная, прыгожая, на фестывалі інтэлектуальнай кнігі «Прадмова». Уже з 2 кастрычніка у нас будзе Адысея. Не ў Менску, але ва Вроцлаве, у Празе, у Варшаве і ў Вільні. А вось прывітанне ад амерыканскага маленькага Адысея, якога звалі Рэй Брэдбері. Кніжка, якую я чытала, перачытваў і ўпершыню чытаў па-беларуску ў добрым беларускім перакладзе, зашыфраванага перакладчыка, запсeuданімленага, такія ў нас часы, але вось яно, лета маленькага Адысея. Цяпер уже Хаданович чытае. Сад. Дурное сэрца стукае аб рэбры, грукоча памяць яблыкамі ў садзе. Падлетак у табе чытае Брэдбері у нязробленым пакуль што перакладзе.
Малая Ленка стала сволочугой, говорит Славик, сам не подарунок. Хотел потискать, а яна мне пугай. А ты молчишь про першы поцалунок. Уночы з неба падаюць сусветы, як прывіды на роварах без колаў. На яблынях у садзе спеюць веды, што зваляцца табе і ёй на голову. Пагрозы шлюць суседскія гамеры, ды крочыць на святло прыгожы самы стары сюжэт. Паперадзе паперы нікім яшчэ да вас не напісаны. Спяваюць камары, дурны, рабі ўсё, і сад шумеў прыбоем нетутэйшым. Злаваўся Славік і некепска біўся, калі прыйшоў з брацельнікам старэйшым. Гузак пад вокам, ідэальны вынік, адлупіць і ўсё выбачыць бабуля. Сусед-фатограф завядзе гадзіннік, і з аб'ектыва вылеціць зязюля. Дзіцячы твар вандроўнага сюжэту з шчаслівым лёсам выпадзе з альбома. Навобмацак малюеш колер лета. І лета надыходзіць. По-любому. Дякую, спадар Андрэй. Дзякуй вам. Але ў вас відаць вершы вашы, яны заўсёды цяжка. Заўважылі, я Адысею гамераўскую так караценька ў беларускіх рэаліях пераказаў. Ленка свалачуга, Славік з брацельнікам прыйшоў. Мне здаецца, ўсё паўтараецца. Усё відавочна, так. А я яшчэ раю, не памятаю. Старэйшыя калегі тут пафасна сказалі: беларуская моладзь, чытайце Якуба Коласа і брата яго малодшага Рэя Брэдбері. І ўсё ў нас будзе. Ніхто нічого не будзе чытаць. Слухайце, што як эта ваша кніжка называецца, што вы дарылі мне? Я не памятаю назвы, я вершы памятаю. Такая маленечкая. Маленечка, яна называецца арыгінальна «Вершы». Вот такая, да, маленечка. О, таму я і так і запомню. Не, ну на ноч пачытайце, калі я раю нашим гледачам, каб потым у саплях это самае засыпаць. Цудоўнае, да. Это Хаданович. Люблю вас. Чаму і не толькі ты, у марах найлепшае вельмі з рэалістычным усведамленнем, што гэтыя мары здзейсняцца. А я вас, Костя, люблю. Я вас, Марына, люблю. І вельмі прыемна з вами сустракацца. Вельмі дзякуюць за вас в нашым чаціке. Ну вось цудоўнае вяртанне з адпачынку разам з вами. Дзякуй вам і прыходзьце яшчэ, калі ласка.